Мне вельмі цікава ўвогуле еврейская культура Беларусі, таму што гэта такая вельмі моцная, вельмі яскравая такая фарба, якая робіць нашу культуру разнастайнай, цікавай, адметнай. Все гэтыя гісторыі звязаны з нашай расстралянай і не расстралянай паэзіі 20-30-х гадоў Беларусі, дзе вельмі вялікі ўплыў рабілі на нашу всю літаратуру, менавіта еврейскія паэты і Ізіхарік, і Юлій Таубін, і Мойша Кульбак, які зрабіліся такімі сябрамі майго сэрца. Неверагодна такія жывыя, светлыя, свежыя, эксперыментальныя, смелыя. Яны натхняліся больш еўрапейскай культурай. Гэта было цікава. Яны давалі нешта такое, беларускую літаратуру дадавалі нейкі іншы подых, нейкую іншую плынь, глыбокую, цікавую, сваю. І мне падалося, што павінны вярнуць нейкі долг.